Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, а з намі на сувязі экспертка ў сферы дзяржаўнага кіравання і міжнароднага развіцця, магістарка эканомікі і прадстаўніца па эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета Аліса Рыжыченка. Прывітанне, Аліса. Прывітанне. Выпуск у нас сёння будзе больш міжнародны, чым звычайна, бо звычайна мы все ж таки фокусуемся на Беларусі, а сёння пачнем з канферэнцыі «Шлях да волі», якая прайшла ў Кіеве 25 сакавіка на Дзень волі. Я думаю, што адсюль і назва, і вось Аліса Рыжыченка была адной з удзельніц, у складзе беларускай дэлегацыі. Ну вось і запытаюся, уласна кажучы, што абмяркоўвалі, як гэта вот было на сцэне і ў кулуарах з украінцамі, да? Вот што ў іх там у галовах, як это некія там скрытыя, схаваныя матывы, да? Вось што гэта, як гэта было? Ну так, насамрэч я была ў Кіеве, гэта бяспекавы форум «Шлях да волі», і шмат пытанняў бяспекі падымалася там. Я ўдзельнічала як спікерка, і я размаўляла на тэму эканамічнай бяспекі, выбудоўлі эканамічных стасункаў паміж Украінай і дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Па-першае, хочацца адзначыць, што вельмі адчувалось, што ёсць палітычная воля са стороны Украіны, украінскай стороны, каб працаваць разам. Я апошні раз была ў Кіеве ў лістападзе мінулага года, і гэта было зусім іншая рэч. Таму што тады так мы размаўлялі, мы шмат чаго казалі, але не было відаць, каб нехта з палітычных асяроддзя быў зацікаўлены у працы. Але учора і пазаўчора у Кіеве гэта было вельмі адчувальна, што стаўленне да нас змянілось, і гэта цудоўная рэч, таму што мы павінны працаваць разам. Я прапанавала выбудоўваць адносіны і эканамічныя стасункі, якія ўжо сёння можна рабіць. Я распрацавала дакумент, у якім прапісана 12 пунктаў, што мы можам зрабіць сёння. Канешне, па-першае, нас цікавіць вельмі досвед Украіны ў еўраінтэграцыі, шлях еўраінтэграцыі, гарманізацыі заканадаўства ў гэтым накірунку. І больш даже цікавіць не толькі гэта сам працэс, як яны праходзілі, а іх фейлы. Таму што мы чулі, напрыклад, вот вельмі цікавая рэч, калі Украіна прайшла вельмі цудоўны шлях і вельмі цікавы шлях паспяховы у лічбавізацыі дзяржаўных сістэм. Але існуюць праблемы, напрыклад, для замежнікаў, якія не маюць доступа да гэтай сістэмы, нягледзячы на тое, што яны жывуць, маюць дакументы ва ўкраіне, гэтак далей. І вось гэтыя фейлы вельмі важна знаць, каб ведаць, як распрацоўваць гэтую сістэму, як яна імплементуецца на практыке, каб потым не рабіць свае памылкі, так, а рабіць ужо нешта добрае, якое будзе насамрэч працаваць і не будзе вот такіх момантаў. Наступнае, што мы можам рабіць разам, я прапанавала запусціць стратэгічны дыялог па эканамічнай бяспекі паміж Украінай і дэмакратычнай Беларусю, які будзе таксама ўключаць каардынацыю санкцыйнай палітыкі. Таму што мы бачым сёння, што адбываецца ў дачыненні Беларусі са стороны Злучаных Штатаў Амерыкі. Мабыць, потым паразмаўляем наконт гэтага, што гэта значыць для беларускай эканомікі. Але ўсё ж гэта вельмі важна, каб нашы галасы гучалі разам у еўразвязе. І я зараз скажу пра санкцыі, якія датычацца ВПК, якія якраз не кранаюць проста
беларусаў, а менавіта датычыцца толькі прамысловай часткі, якая працуе на абаронку, якая падтрымлівае Расію ў вайне супраць Украіны. І таму, каб гэтыя санкцыі былі распрацаваны і патрабаваны ад Еўразвязу, напрыклад, ці Злучаных Штатаў у лепшым выглядзе, каб яны не краналі простых беларусаў, мы павінны працаваць разам, каб мы данеслі, што патрэбна рабіць, як раздзяляць рэжым і простых беларусаў, а украінцы з свайго боку давалі нам гучны і моцны голас у Еўразвязе. Я таксама прапанавала некаторыя ідэі і крокі ў гэтым напрамку, яны былі вельмі прыемна прыняты. Мы дамовіліся працаваць разам з агенцтвам по санкцыйнай палітыкі Украіны, таксама кіраўніку дэпартамента МЗС Іллю Квасу я таксама перадала свае прапановы па выбудоўлі нашых стасункаў, якія будуць зацікаўлены для нас і для іх. І гэта рэч не толькі ідзе пра будучыню Беларусі, пра шлях еўраінтэграцыі, гэта таксама тыя крокі, якія мы можам рабіць уже сёння. У дачыненні простых беларусаў, якія жывуць ва ўкраіне, у дачыненні іх эканамічнай інтэграцыі в украінскую прастору эканамічную, у дачыненні бізнеса, які працуе сёння ва ўкраіне, ці хоча працаваць, напрыклад, калі ёсць нейкія кампаніі зарэгістраваныя ў Еўразвязі, і гэтыя беларусы падтрымліваюць дэмакратычныя змены і хочуць працаваць ва ўкраіне, плаціць падаткі, але не маюць такой магчымасці, таму што яны беларусы. І вось гэта можна ўсё вырашаць праз дэмакратычныя структуры Беларусі. Каб гэта было цікава і самім украінцам, таму што гэта і падаткі, гэта і добрыя стасункі ў грамадстве. Гэта то, што я прапанавала з маёй стараны, з эканамічнага пункту гледжання. Канешне, там ёсць яшчэ місія дэмакратычных сіл ва ўкраіне, якую узначальвае Святлана Шаціліна. Яна больш працуе з грамадствам, культуры і гэтак далей, таму там я ўжо у гэтыя стасункі, накірункі я нічога не прапанавала і не лезла, таму што ёсць людзі, якія гэтым займаюцца. Но мне здаецца, што это вельмі важныя поінты, таму што вось Лукашэнку і яго чыноўнікам сёння шчыра пліваць на беларусаў, якія жывуць ва ўкраіне, як і на беларусаў, якія жывуць у Польшчы і ў Літве. Яны, вось гэтая сістэма рэпрэсіўная Беларусі, яны толькі і думаюць над тым, як бы абмежаваць, паставіць нейкія бар'еры там і гэтак далее. Гэта азначае, што фактычна мы самі мусім рупіцца пра свае правы ў іншых краінах. І, канешне, добра, калі не кожны паасобку сам ходзіць там і спрабуе вырашыць нейкія свае праблемы, а калі нехта гэтай праблемы... Да, яны, канешне, там просто чыноўніку вельмі проста паслаць у любой краіне, у прынцыпе, аднаго канкрэтнага чалавека. Да? Калі гэта нейкая структура, калі палітычная есть лабіяванне. Тым больш, што праблемы ёсць рэальныя. Напрыклад, на той жа канферэнцыі было так вельмі з аднаго боку цікава, з іншага боку непрыемна пачуць, што былыя ваяры палка Каліноўскага не могуць разлічваць на ўдзел у нейкіх праграмах рэабілітацыі, напрыклад, толькі таму, што згаданая Алісай цыфравізацыя не дазваляе ім мець тыя самыя лічбавыя ідэнтыфікатары, рахункі, якія ад нараджэння ці там падчас сваёй дзейнасці з'яўляюцца у грамадзянаў Украіны. І вось каб вырашыць гэтую праблему, не толькі бачу ўжо, што Аліса хоча дадаць. Каб было сістэмнае рашэнне на палітычным узроўні. Таму што мы можам вырашаць нейкія аддзельныя кейсы, і гэта цяжка, складана, вельмі доўга, вельмі шмат часу займае. Але калі будуць такія сістэмныя рашэнні, яны будуць кранаць усіх, хто сутыкаецца з такімі перашкодамі. Таму гэта вельмі важна. І у нас Вольга Зазулінская займаецца пытаннем добраахвотнікаў, і я думаю, што гэта будзе паспяхова ў бліжэйшы час ужо. Аліса, па-першае, бачу, што каментатары нашы хваляць вашу беларускую мову.
заўважаюць, што размаўляеце хутка, добра, просто файна, выдатна. Я ад сябе дадам, што часцей бы чуць ад вас беларускую мову. І ў прынцыпе ад усіх увогуле. Да. Вось тут рэальнае захапленне. Па-другое, нагадаю ўсім, што гэта жывы эфір, працуе чат трансляцыі, і калі вы дзеліцеся там сваімі меркаваннямі ці задаеце пытанні, мы гэта ўсё чытаем, перапрацоўваем і самае цікавае транслюем власна кажучы, стрым, а пытанні задаем нашай спікерцы. І вось тут ёсць некалькі пытанняў, я бачу. Я пра нейкую навіну з валютай, якая будзе з 1 красавіка. Я паспрабаваў вось пагугліць і знайшоў тое, што у Беларусі ў красавіку з'явяцца новыя абмежаванні для насельніцтва. Між іншага, ўлады забароняць займы паміж фізічнымі асобамі ў замежнай валюце. Дазволяць толькі для блізкіх сваякоў. І я вот не разумею гэтую навіну. Здавалася б, у Беларусі самыя вялікія золатавалютныя рэзервы за час увогуле незалежнай гісторыі. Да? Ну, давайте вы займы каму хочаце, у якой хочаце валюце, як бы ніякай праблемы. Банкаўская сістэма, фінансавая сістэма, яна там вытрымае, яна ў найбольшай бяспецы за ўвесь час існавання незалежнай Беларусі. Але вось вводзіцца такое абмежаванне. Аліса, можа быць, у вас ёсць каментар які-небудзь для нашых гледачоў пра тое, чаму цяпер? Ну, насамрэч, я не ведаю, чаму чыноўнікі прымалі гэты законапраект, ці што там пастанаўленне, але я магу казаць, што гэта датычыцца даляраў. Чаму? Першая прычына можа быць таму, што чыноўнікі, мабыць, чакаюць нейкіх зменаў у курсе долара. І потым я распавяду чаму. Па-другое, гэта вельмі складана потым, калі даюцца нейкія деньги грошы іншым людзям, і гэта фіксуецца толькі праз, напрыклад, натарыуса у далярах, так? Тады вельмі складана потом праз суд ісці і нешта патрабаваць, калі змяняецца курс. То есть заўсёды людзі пісалі, што у беларускіх рублях, але эквівалент нейкай суме ў далярах. Чаму зараз гэта з'явілася, гэты законапраект, складана сказаць, але я думаю, што гэта звязана якраз з тым, што чыноўнікі чакаюць то, што курс зменіцца. Таму што тут опять мы вяртаемся да тэмы зняцця санкцый, і вось закранем іх. Па-першае, зняты санкцыі з калійных угнаенняў з Беларусь-Калія, яны выключаны са спіса санкцыйнага з гэтага SDN. Гэта значыць, што любыя аперацыі, гандаль з гэтымі кампаніямі дазваляюць усім краінам, і у тым ліку і Злучаным Штатам Амерыкі. Што датычыцца фінансавага сектара, Міністэрства фінансаў, Банка развіцця і Белінвестбанка. У дачыненні Белінвестбанка была выдана ліцэнзія, не так званая General License, нумар 14, які дазваляе праводзіць усялякія аперацыі з гэтым банкам, але не выключае гэты банк з спіса SDN. Гэта значыць, што можна праводзіць разлікі праз гэты банк у далярах. Яны меюць права закупаць даляры і гэтак далей, але праз іх немагчыма гандляваць з іншымі кампаніямі, якія ўваходзяць у спіс SDN. То бок, напрыклад, нейкая расійская кампанія не можа, якая пад санкцыямі, не можа праводзіць ніякія аперацыі праз гэты банк. Што датычыцца Мінфіна і Банка развіцця, тут вельмі цікавыя рэчы, таму што ў дачыненні іх была адменена дырэктыва, якая была уведзена, не памятаю у якім годзе, у 2023 ці ў 2022, якая абмяжоўвала даўгі, якія больш за 90 дзён. І зараз гэтую дырэктыву адмянілі. Але таксама і Міністэрства фінансаў, і Банк развіцця засталіся ў спісе SDN.
і няма ніякай general license, ліцэнзіі на то, каб праводзіць нейкія аперацыі з гэтымі інстытутамі. То бок гэта значыць, што в СМІ гэта гучыць вельмі добра, што адмянілі ліцэнзію, дазволілі, знялі санкцыі, знялі санкцыі з галоўных фінансавых інстытутаў Беларусі. Але насамрэч яны застаюцца ў гэтым спісе і толькі лишь адмянілі дырэктыву, якая нічога не змяняе зараз у дачыненні да гэтых інстытутаў. Але тут вельмі важна, што опять же кранаем тэму курса даляра, калі Белінвестбанку дазволена праводзіць аперацыі ў далярах, гэта значыць, што першае, так, мы будзем атрымліваць выручку ў далярах. Але па-другое, гэта будет значыць для шмат якіх кампаній, што яны таксама могуць праз гэты банк правадзіць аперацыі ў далярах, калі яны не пад санкцыях. І гэта можа прывесці да павышанага спросу на даляры ўнутры краіны. І калі мы бачым на тое, што адбываецца зараз, таму што у нас фармуецца курс рыначна, то есть юрыдычныя асобы фармуюць спрос на валюту, а фізычныя асобы яе прадаюць, то есть фармуюць предложение на рынке. Прапанову, так. Прапанову, так, на рынке. Але калі у нас будзе расці вельмі хутка спрос со стороны юрыдычных асоб, тады фізычныя асобы не змогуць пакрыць гэты спрос. І тады мы ўбачым, што змяняецца курс у сторону павышэння даляра. І вось таму, мабыць, чыноўнікі беларускія прапанавалі такі законапраект, который змяняе гэтыя умовы. Але не ведаю, ці гэта так ці не, гэта толькі прынамсі такі матыў можа быць, умоўна, каб вывесці крыху даляраў з вось гэтага некантраляванага абарота паміж людзьмі, каб вывесці крыху даляраў у афіцыйную плоскасць, дзе можна іх улічваць, дзе можна кантраляваць, і гэта дае як бы больш кантролю за попытам з боку людзей, я так разумею, на долары, да? Бо попыт з боку прадпрыемстваў хутчэй за ўсё будзе павялічвацца праз тое, што будзе просто павялічвацца аб'ём сделак у долараў з адменай. Ну, ўсё ж таки можна там, канешне, разважаць пра тое, што маглі бы больш адмяніць і са спісаў выключыць, ну, але фармальна санкцыі, пэўная частка санкцый, знятыя пэўныя дазволы, як бы выдадзеныя пэўныя магчымасці у гэтых банкаў і у Беларускалі і беларускай калійнай кампаніі з'явіліся. Ну так што цалкам лагічна сапраўды, як робіць наша экспертка, зрабіць меркаванне, да, што будзе павялічвацца гэты попыт на валюту з боку юрыдычных асобаў, зрабіць такі прагноз. Атрымліваецца, улады рыхтуюцца. Так. Вельмі важна яшчэ пазначыць, што з аднаго боку, так, гэта нічога не значыць, гэта зняццё санкцый, але з іншага боку, Белінвестбанк, банк развіцця і Мінфін — гэта тры інстытута, якія удзельнічаюць разам у фінансаванні ВПК беларускага. То есть Белінвестбанк выдае крэдыты пад субсидированные проценты, але пад субсидированные стаўкі, але гэтыя стаўкі пакрываюцца дзяржгарантыямі ад Мінфіна. І таму вот у гэтай сувязі таксама вельмі важна разумець, каб не перайсці гэтую чарту, дзе ВПК зможа атрымліваць больш грошай для фінансавання беларускі, каб падтрымліваць яшчэ больш Расію, каб нарошчваць производства, прамысловыя магутнасці. Таму тут з аднаго боку, так, гэта нічога не значыць для Мінфіна, але з іншага боку гэта вельмі важны званочак, і за якім мы павінны сочыць, каб насамрэч гэта не пайшло на фінансаванне, гэтая выручка ў далярах, якая будзе паступаць у Белінвестбанк,
потым же ідзе абарот гэтых грошай унутры банка. То есть банк мее права тады выдаваць таксама і крэдыты ў гэтай жа валюце таксама, напрыклад, і выдаваць гэтыя інвест-крэдыты кампаніям, якія працуюць у ВПК. І тут вельмі важна гэта пазначыць, што за гэтым нужна сачыць і дамагацца таго, каб гэтага пазбегнуць. То бок ускосным наступствам таго, што амерыканцы знялі санкцыі з 3 фінансавых структур, можа быць тое, што у Лукашэнкі з'явіцца больш грошай на тое, каб фінансаваць прадпрыемствы вайскова-прамысловага комплекса, якія, як мы разумеем, добра сёння працуюць не столькі на беларускую абаронку, колькі на расійскую вайсковую прамысловасць, кампаненты для абсалютна рознага ўзбраення, ад вельмі прымітыўных типа балванак для снарадаў да там чипаў і мікрасхем. А як мы вот можем супрацьстаяць гэтаму, я не ведаю. Мне здаецца, што у нас ресурсы абмежаваны. Это у амерыканцаў ёсць ресурсы, каб сачыць за гэтым і супрацьстаяць гэтаму. Але яны якраз адмяняюць санкцыі. Гэта нас, можа быць, вяртае нават да першай нашай тэмы для беларуска-украінскіх беларуска-амерыканска-украінскіх стасункаў, да? Калі вось украінцы... Ёсць механізмы, ёсць ідэі, як гэтаму супрацьстаяць, але я не буду тут іх агучваць, каб яны не зніклі, да? Каб яны не зніклі. Але не прадугледзелі што-небудзь. Што ў бліжэйшы час мы разам з украінскім бокам распрацуем механізмы і прыйдзем да еўразвязавак, каб вот якраз спыніць гэтае фінансаванне ВПК. То бок разам са зняццём санкцый утварылася пэўная неяснасць і ў беларуска-украінскіх адносінах, я маю на ўвазе адносіны афіцыйнага Кіева і дэмакратычных сілаў. Натуральна, што Кіеў зрабіў гэты разварот, да дэмсілаў Зеленскі запрасіў Ціхановскую наведаць Украіну з афіцыйным візітам, але цяпер Амерыка размаўляе з афіцыйнымі беларускімі ўладамі і у тым ліку робіць такія крокі непрыемныя Кіеву, мне здаецца, да? Ну, калі мы кажам, што праз адмену санкцый можа ўзмацніцца фінансаванне вось гэтай сумеснай расійска-беларускай праграмы вытворчасці зброі, узбраенняў. І вось мне здаецца, што такі ўсё не магло не насцярожыць. Магчыма, ну я тут это ўжо як бы канспіралогія і чыста такія здагадкі, але, магчыма, і візіт Ціхановскай быў перанесены з 25 сакавіка менавіта таму, што украінцы спрабуюць зразумець гэтую новую канфігурацыю. То бок, дзе цяпер пралягае мяжа афіцыйных беларуска-амерыканскіх стасункаў і як цяпер перабудаваць стасункі з дэмакратычнай апазіцыяй, каб не нашкодзіць амерыканцам, да? не сапсаваць ім які-небудзь перамоўны трэк з афіцыйным Мінскам, да? Каб іх урэшце як это не разозліць, да? Вось у нас такая папулярная фармуліроўка, там не разозліць дзеда, вось, але дзяды ёсць у розных кропках зямлі, вось, і уласна не разозліць Трампа для украінцаў, ці там не даць нагоды для нейкіх заяваў непрыемных, а калі ён раздражняецца, ён адразу пачынае рабіць непрыемныя заявы. Да, і вось у гэтым цікава, што ў гэтым ураўненні ёсць беларускія дэмакратычныя сілы. Калі б іх не было, было б горш нашмат, да? Вось, але, конечно, вот непрыемныя наступствы, магчыма, мы адчулі, да? Я не магу гаварыць і адказваць за украінскі бок. Я таксама, гэта проста вот я так гляжу на гэта ўсё і думаю, чакаюць яны чагосьці ці не, чаму был перанесены візіт, але маё меркаванне, што тут ёсць зусім іншыя прычыны, нармальныя прычыны, у тым ліку, што Владимир Зеленскі вельмі заняты чалавек і у яго ёсць на сённяшні дзень вельмі шмат гарачых пытанняў, якія ён павінен вырашаць сёння зараз, тут і цяпер. Перанесці нейкія візіты, гэта не так важна, як тыя пытанні, якія стаяць перад ім сёння і якія нужна вырашаць вельмі хутка.
Але што датычыцца нашых стасункаў і перамоваў амерыканцаў з афіцыйным мінскам. Па-першае, мы ўсе разумеем, і сёння Коул пацвердзіл іх эканамічную зацікаўленасць, у тым ліку пакупкі калійных угнаенняў. І насамрэч гэта лагічна, таму што з Беларусь калія зняты санкцыі, Белінвестбанк праводзіць гэтыя аперацыі. Зараз яны прыйшлі да Літвы, каб Літва таксама паразмаўляла з афіцыйным мінскам, каб дапусціць лагістыку праз Клайпеду. Гэта эканамічная зацікаўленасць. То, што робяць амерыканцы у накірунку гуманітарнага трэка, гэта мы вельмі ўдзячны ім за гэта. Гэта вельмі важна. Гэты трэк павінен працягвацца. І тут мы павінны разумець, што з аднаго боку у амерыканцаў ёсць эканамічная зацікаўленасць. З іншага боку, яны робяць крутую справу. Фактычна, Коул становіцца героем Беларусі, ён вызваляе палізняволеных, у якіх не было шансаў. Але калі яны былі, гэта бы каштавала вельмі дорага для Беларусі і для ўсіх астатніх, таму што санкцыі, якія былі ўведзены еўразвязам у дачыненні беларускай эканомікі пасля вайны, гэта вельмі балючыя санкцыі для рэжыма, і калі іх выйсці на гандаль людзьмі, гэта па-іншаму не назавёш, здымаючы гэтыя санкцыі, гэта будзе вельмі дрэнна, таму што гэта у першую чаргу небяспека для еўразвяза. Таму што Амерыка не знаходзіцца на мяжы з Беларусю ці з Расіяй, яны знаходзяцца на іншым кантыненце. Але тое, што яны робяць, гэта вельмі добрая справа. Яны павінны працягваць гэтую справу, і мы просім іх працягваць гэта. І тут мы павінны проста панімаць, як гэта робіцца. І панімаць самого Лукашэнку. Вось яму сказалі, што зняты санкцыі з Мінфіна ці з банка развіцця. Але насамрэч ніякія санкцыі не зняты. Была адмена дырэктывы, якая нічога не мяняе зараз. Таму тут нужно разумець, чаму амерыканцы гэта робяць, каб замасліць гэтага дзеда старога, каб ён вызваляў больш людзей. Добра, калі такой шлях, калі яны бачаць толькі такі путь да яго, каб ён насамрэч вызваляў яшчэ больш людзей, добра. Але насамрэч гэта хождзенне па шклу, калі вельмі тонкая грань тут. Таму мы павінны сачыць і працаваць, каб гэта не прывяло да нейкіх дрэнных наступстваў. Я крыху адцягнуўся ад нашага стрыму, таму што літаральна толькі што пабачыў навіну пра тое, што ў Беларусі вырастуць кошты на паліва. Я думаю, што вы, Аліса, яшчэ не бачылі, але навіна цалкам чаканая, мне здаецца, і вырастуць яны заўтра на 4 копейкі, а праз тыдзень яшчэ на 3. То бок фактычна за тыдзень на 7 копеек. Памятаеце, у нас да таго раслі кошты на 1 копейку за тыдзень. Кожны тыдзень, каб не бесіць аўтамабілістаў. Такі незаўважны паўзучы рост. А тут ўжо спачатку на 4 копейкі, а праз тыдзень на 3. Што гэта адбываецца? Гэта вось тое крызіс у персідскім заліве, тое падаражэнне сырой нафты, якому так радуюцца расіяне, дагнала і беларусаў, і гаманцы беларусаў, Я маю рацыю, так? Так, насамрэч, крызіс з нафты, даражэюць кошты на нафту, і гэта насамрэч датычыцца ўсяго. І мы зараз будзем бачыць не толькі, што будуць даражэй, напрыклад, паліва, але і іншыя тавары, паслугі, таму што ва ўсіх цэнах, ва ўсіх коштах на ўсе тавары уключен кошт лагістыкі. І гэта значыць, што калі даражэе паліва,
тады і даражэць кошт лагістыкі. І таму гэта перакладзецца на плечы простых беларусаў, якія ідуць у краму і нешта там набываюць. І таму гэта першы крок, але далей мы будзем бачыць большую тэндэнцыю ўзросту інфляцыі, коштаў на розныя тавары і паслугі, і таму гэта так. Але калі да гэтага яшчэ дадасца і змена курса даляра, рост курса даляра, гэта будзе яшчэ адзін праінфляцыйны фактар, які прывядзе да росту інфляцыі. Ну да, там і так паказчыкі не тое, каб укладаюцца ў тыя, якія беларускія ўлады прагназавалі, хацелі дасягнуць, публікавалі напрыканцы мінулага года, а тут і паліва вымушана даражэй, і курс сапраўды, магчыма, пойдзе ўверх. Ну, будзем сачыць за тым, як гэта ўсё развіваецца. А зараз мы ў нашым стрыме пераскочым з эканамічных тэмаў. Мне здаецца, што мы вельмі грунтоўна абмеркавалі і нават апошнія падзеі, да. Вось пераскочым на тэму палітычную, таму што не магу не пацікавіцца у Алісы, як там выбары ў каардынацыйную раду, у якіх яна збіраецца прымаць удзел, але пакуль што не атрымліваецца, я так разумею. Прычым прычына яна, ну, зусім нечаканая, да. Аказалася, што падчас мінулых выбараў былі ўведзеныя гендерныя квоты. Я так у двух словах распавяду. Яны датычыліся толькі долі уразлівай катэгорыі. Мы добра разумеем, што ў палітыцы жанчын менш за мужчын, і таму у спісах, якія падаюць партыі, рухі, ну, жадаючыя прыняць удзел у выбарах, мусіла быць не менш за 40% жанчын, калі я памятаю, і паколькі гэта спіс, у кожныя 5 прозвішчаў з гэтага спіса мусіла быць уключана не менш за 2 жанчыны. Бок нельга было 10 мужчын, а пасля 4 жанчыны пройдзе ў каардынацыйную раду 9 па спісу, і ўсё гэта будуць мужчыны. І вось адзін са спісаў, які быў пададзены, быў адхілены. Я пераскочыў, да, таму што за час, вось за гэтую кадэнцыю 2 гады у гэтую норму былі ўнесеныя змены. І проста там цяпер напісана не пра жанчын, а пра тое, што не можа быць менш за 40% адной з катэгорый, ці жанчын, ці мужчын, да? То бок тых, каго менш, мусіць быць не менш за 40%, да? І ў выніку, я так разумею, што спіс быў адхілены, вось тут я ўжо вяртаюся, да, праз тое, што ў ім было замала мужчын і, атрымліваецца, на думку выбарчай камісіі, зашмат жанчын. Ну, па-першае, мы, конечно, дажылі да гэтага моманту, калі у спісе, у палітычным жанчын больш, чым мужчын. Але з іншага боку, мне это падаецца, конечно, крыху абсурдным. Мне здавалася, што ў палітыцы якраз все кажуць навокал, што жанчын трэба, каб было больш. Давайте зробім, каб было больш жанчын. Іх там мала, яны недапрадстаўленыя, да? Да, Аліса, калі ласка, я ўжо краду у вас удзельніцы падзеяў, як бы, да, слова. Мы спачатку падалі спіс, і мы насамрэч не ўтрымались там гендернай квоты. Мы ўтрымлівались гендернай квоты, каб у кожнай пяцёры было 3 жанчыны і 2 мужчыны, таму што ён найменш прадстаўлены пол у нашым спісе. Але так як у нас было у першым варыянце спіса 13 чалавек, у общай долі у нас атрымалось 38% мужчын. І нам і камісія прапанавала нам даслаць удакладненне ў спіс, то есть дадаць яшчэ людзей. І прапанова была наступная: ці выдаліць жанчыну з гэтага спіса, што наўпрост з'яўляецца дыскрымінуючым рашэннем, чаму гендерная квота, якая павінна была ахоўваць жанчын, зараз працуе супраць жанчын. Либо іншае вырашэнне — гэта дадаць яшчэ кандыдата мужчыну. І мы вырашылі дадаць яшчэ 2 мужчын і 2 жанчын. Але за кошт таго, што колькасць удзельнікаў у спісе павялічвалася, мы дасягнулі 41% мужчын.
падалі ўсе дакументы, атрымалі пацверджанне ад камісіі, што ўсё прынята, ўсё добра, і потым у нас атрымаўся форс-мажор. Сітуацыя, якая не залежыць ад нас, на жаль, чалавек, які быў у нашым спісе, ён прыхадзіў з іншага спіса і казаў, што яму вельмі падабаюцца нашы каштоўнасці, наша праграма, і ён хацеў бы быць у нашым спісе, мы его прынялі. Ён у самы апошні момант, калі мы ўжо падалі дакументы ўсе і камісія пацвердзіла ўсё, ён адказаўся быць у спісе і вярнуўся да свайго спісу, у якім быў. Мы былі вымушаны атазваць яго са спіса, і потым я адправіла пасля яго адзыва, мы отправили у камісію запыт на то, каб што з улікам таго, што мы зноў сутыкаемся з сітуацыяй гендернай квоты, што у нас не хапае мужчын, мы прасілі зарэгістраваць наш спіс у колькасці 16 чалавек, дзе ў нас 37,5% мужчын, а не 40. То есть крыху паменшыць для нас гэтую квоту. Таму што выдаляць жанчыну мы не будзем, гэта непрыемна для нас, гэта дыскрымінуючы жанчын вырашэнне, а знайсці дадатковага мужчыну вельмі складана ў срок 2 дня, які прадстаўляе камісія адпаведна палажэнню о выбарах. Таму што наш спіс пазіцыянуе сябе як спіс профессионалов, экспертов. У нас есть заявленная программа, и кожны з нас володае экспертизой и профессиональным опытом, які адпавядае и релевантен кожнаму пункту нашей программы. Мы катэгарычна супраць так званых тэхнічных кандыдатаў, гэтай масовкі, так, якую набіраюць, каб выполніць гэтыя квоты, але незразумела потым, чым гэты чалавек будзе займацца, каго ён будзе прадстаўляць, якіх беларусаў і што ён будзе прапанаваць. Таму мы адправілі запыт да камісіі, каб яны нам дазволілі зарэгістравацца. Але яны, не разглядаючы наш запыт я адправіла 23 сакавіка і 24 сакавіка, калі я была ў дарозе ў Киев, я даведалася не з пошты, а з сацыяльных сетак аб тым, што нам адмовілі ў рэгістрацыі, не разгледачы наш запыт. Але гэта я лічу парушэннем канкрэтнага пункта палажэння, таму што кожны выбарчны суб'ект мае права на поўны разгляд усіх скарг, прапаноў і гэтак далей. І потым учора я адправіла ў камісію апеляцыю гэтай адмовы, і толькі учора мне прыйшоў адказ на наш запыт ад 23 сакавіка з тым, што яны не могуць змяніць для нас гендерную квоту і прапануюць унесці, удакладніць спісак у тэрмін 2 дзён. Але яны ўжо адмовілі нам у рэгістрацыі. І таму гэта мяне цікавіць, таму што гэта нелагічна. Калі я зноў запытала ў камісіі, чаму яны не даюць адказ на маю апеляцыю, яны адказалі, што мы адмовім вам в апеляцыі, таму падавайце наноў. Але адмовы ў апеляцыі ў мяне яшчэ афіцыйна няма. Засталося 4 дня да рэгістрацыі спісаў. Пакуль што ніхто не зарэгістраваў ніводны спіс. І таму тут шмат пытанняў да таго, як арганізаваны працэс. Як арганізавана праца камісіі, таму што я не хачу ніякай эскалацыі, канфліктаў з камісіяй і гэтак далей. Але наша мэта, усіх мэт правесці сумленныя дэмакратычныя выбары. І ўсе працэдуры і механізмы павінны быць празрыстымі і зразумелымі. Калі ты адпраўляеш запыт, ты чакаеш адказ на гэты запыт, а не адмову ў рэгістрацыі па іншым прычынам, без разгляду твайго запыта.
Калі ты атрымліваеш адказ на запыт і зразумееш, што ты не можаш скарыстацца тымі прапановамі, якія яны напісалі, таму што цябе ўжо адмовілі ў рэгістрацыі, ну гэта зусім нелагічна, прабачце. І зараз мы павінны траціць час і свой, і камісіі таксама, таму што калі ў апошні дзень пададуцца яшчэ там 6 ці 8 спісаў, яны будуць павінны гэта ўсё рабіць. І замест таго, каб дадаць з нашай стороны, мы-то знайшлі ўжо кандыдата. Мы выканаем гэту гендерную квоту. Не, ну тым больш, што я з такім здзіўленнем чую, што трэба было выдаліць каго-небудзь жанчын са спіса, каб яго унармаваць, да, зрабіць, падагнаць пад патрабаванні. Ну, это реально дзіўна, канешне. Так, і вось мы знайшлі гэтага чалавека, і замест таго, каб удакладніць спіс, што патрабуе 30 хвілін, і каб камісія ўжо зарэгістравала спіс, і быў першы спіс, гэта быў бы добры прэцэдэнт, для камісіі было б меншай працы потым, якую і часу патрэбнага для разгляду нашага спіса. Мы зараз павінны наноў падаваць спіс, наноў запаўняць усе формы, падаваць усе дакументы і гэтак далей. Я не разумею, чаму так, то есть гэта я бачу ў гэтым толькі, прабачце, перашкоду у тым, каб рэгістравалі спісы. Тым больш гэтая квота, гэта не гендерная квота, гэта парытэт ці гендерны індыкатар, гэта не квота. Таму, то есть змяняецца сэнс, якому гэтую гендерную квоту уводзілі ў КС. Ну, правильно. Я абсолютно згодна з тым, што квота ўводзіцца, каб была дапрадстаўлена недапрадстаўленая катэгорыя. І як бы сітуацыя не змянілася. У нас за 2 гады недапрадстаўленыя ў палітыцы не толькі ў нас, а ўвогуле ў свеце катэгорыі застаюцца жанчыны. А мужчыны, яны якраз перапрадстаўленая катэгорыя. Тут я, конечно, супраць мужчын нешта пачаў казаць супраць сваёй прыроды і свайго гендера, але ну ладно, як бы я за справядлівасць. І за здаровы сэнс, канешне. А з іншага боку, вось у нас, я так разумею, у Каардынацыйнай радзе прыняты такі парадак, то бок ён афіцыйна зацверджаны і ну, недэмакратычна абыходзіць яго і ламаць аб калена. Такая пастка атрымалася. Вот. Не, мы не будзем нічога не... Ну, а калі ўсе пачнуць прыходзіць і казаць, зрабіце для нас выключэнне і дайце нам зарэгістраваць спіс вот у такім выглядзе, у якім ён і ёсць. Гэта зразумела, але калі у нас будзе нейкі індывідуальны падыход, таму што калі мы недахоп жанчын, гэта адно, калі недахоп мужчын і на 2%, у нас не 2 мужчыны на 20 чалавек, у нас вельмі зусім мала гэтых адсоткаў не хапае. Плюс у нас форс-мажорная сітуацыя. Гэта не так, што мы падалі спіс і не хочам выконваць гэту гендерную квоту. Дайце больш часу, напрыклад, не 2 дня, а 10 дзён. Каардынацыйная рада прызнана экстрэмісцкім фармаваннем. І кожны чалавек, які прымае рашэнне прымаць удзел у выбарах, нясе рызыкі як для сябе, так і для сваякоў, якія ёсць ва ўкраіне. І таму чалавеку наўпрост патрэбна больш часу, каб прыняць гэтае рашэнне, ісці ў спіс ці не ісці. Калі мы гаворым пра чалавека, які прафесіянал, эксперт, які знае, чым ён будзе займацца ў рамках Каардынацыйнай рады, што ён можа зрабіць для беларусаў сёння, каб палепшыць іх жыццё, будь то жыццё в Беларусі ўнутры краіны, будь то жыццё за межамі ўкраіны. Таму ну, у 2 тыдні знайсці кагосьці і прапанаваць, ідзем з намі ў спіс, таму што у нас форс-мажор, і ты добрый чалавек, ну, ніхто так не прымае рашэнне. Давайте карацей все ж таки слухаць язык логікі, да, мову логікі і не ствараць хаця б штучных бар'ераў на шляху патэнцыйных кандыдатаў у Каардынацыйную раду, бо натуральных бар'ераў і ну, сапраўды непростых, да, все разумеюць рызыкі, звязаныя з удзелам у гэтым працэсе, іх і так дастаткова. Мне здаецца, вось такую мы можам выснову, мараль з апошняй часткі нашай размовы вынесці. Але, спадзяюсь, у нас усё атрымаецца, і мы ў бліжэйшы час
зарэгіструем наш спіс. Ну, будзем спадзявацца, будзем, канешне, сачыць і за выбарамі ў каардынацыйнай радзе, і за тым, што адбываецца ў беларускай эканоміцы. І дзякуй Алісе Рыжыченка за тое, што яна нам дапамагае гэта рабіць. Аліса, я думаю, вы зразумелі, што все, падыходзім да заканчэння і развітваемся з вами і з нашымі слухачамі і гледачамі. Да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.